У Беларусі 21 гадзіна. Час на аб'ектыў. Пра галоўныя навіны гэтай нядзелі распавяду вам я, Юлія Лабанова. Вітаю. Отпустим патриотов Беларуси, Тихановского, Петрухина и других героев. Выборы ближайшие, ціск на активистов мацнейший. Мы не ругаемся матом. Никто ни в коем случае этого не делает. О чем иногда указывают, почему-то в протоколах указывается. Когда у человека хорошее настроение, его вирусы не берут. Да еще, как это говорится, надо вырабатывать коллективный иммунитет. Вот мы его и вырабатываем. Усцяж насуперак рэкамендацыям Сусветнай арганізацыі здароўя. Набліжаемся до 23 тысячаў з COVID-19. Бяспечнае вяселле. Вечарына ў часе пандэміі магчымая. Мы вельмі хацелі гэта зрабіць. Хацелі праветрыць галаву, нягледзячы на каронавірус. Прынамсі 5 удзельнікаў мірнай акцыі супраць запуску акумулятарнага заводу міліцыя затрымала сёння ў Берасці. Агулам жа па краіне ад серады лік затрыманых перавышае 100. Гэта і вядомыя актывісты, і блогеры, і проста незадаволеныя грамадзяне. Больш аб пратэстах і ціску сілавікоў Ярослаў Сцешак. У масках і з захаваннем бяспечнай дыстанцыі берасцейцы зноўку выйшлі на цэнтральную плошчу супраць заводу кампаніі iPower. Гэтак ужо 2 гады доўжыцца мірны пратэст супраць запуску заводу свінцова-кіслотных акумулятараў, пабудаванага ля Берасця са шматлікімі парушэннямі. Сёння сабралася 200 гараджанаў, хоць раней міліцыянты арыштавалі арганізатараў пратэстаў. На апошнія сотні затрымалі 6 чалавек. Першага это Петрухина. У Пуховецкім раёне сюды доставили, он зараз знаходится в изоляторе. Так, ему вменяют уже 2 эпизода удзелу у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Пасля мірнага сходу і шэсця вуліцамі Берасця затрымалі яшчэ 5 чалавек. Разам пакарміць птушак і ў скласці кветак да вечнага агню сёння планавалі і жыхары Віцебску, незадаволеныя перадусім падзеннем узроўню жыцця. Але плошчу Перамогі ачапілі некалькі дзясяткаў міліцыянтаў. Яны патрабавалі дакументы ува ўсіх, хто хацеў прайсці да мемарыялу. Не высказываем никаких лозунгов, мы не ругаемся матом. Никто ни в коем случае этого не делает. О чем иногда указывают, почему-то в протоколах указывается. За апошнія дні ў розных гарадах Беларусі затрымалі больш за 100 удзельнікаў мірных акцыяў пратэсту. Так, у Менску затрымалі актывістаў моладзевага блоку, якія перформансам нагадалі пра смяротную небяспеку прыгону на парад. Пад рэпрэсіі трапілі і прыхільнікі блогера Сергея Тихановскага, якія зладзілі аўтамабільны антыпарад у Бабруйску, ды прыйшлі падтрымаць блогера ў Магілёве. Сам Тихановскі атрымаў 15 дзён арышту, але праз YouTube-канал «Страна для жизни» абвесціў, што будзе удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. Чем ближе будет к финалу так называемых выборов, тем будет активней деятельность людей в погонах и в целом репрессивного аппарата. Прытым мірныя акцыі пратэсту ў розных гарадах Беларусі пакуль скіраваныя супраць экалагічных і эканамічных праблемаў, ды супраць несправядлівых дзеянняў уладаў. Я і за Павла Северинца, і за Миколу Статкевича, і Сергей Черечень, і Сергей Тихановский, я ведаю, будет группу инициативную создавать. Да поможем всем. Это шоу. У нас выборов нету. Я сам лично был наблюдателем. Если чисто на моем участке, мы не пропустили ни минуты, всех записывали, а потом просто в конце приписали 300 человек. О чем уже дальше говорить? Выборы ў Беларусі даўно праводзяць як спецаперацыю з удзелам дзяржаўных органаў ды ідэалагічнага актыву на месцах, мяркуе палітолог Сергей Николюк. І пакуль не бачна прыкметаў, што сёлета удзельнікі будуць мець роўныя умовы, а не як звычайна. Власть для себя решила, каков будет сценарий. Мы детали его еще не знаем. Если она решит, что ей необходимо много кандидатов, их будет много. И она зарегистрирует ровно столько, сколько ей надо. Мы наблюдали такое явление.
Паводле выбарчага календару, які пазаўчора агучыла старшыня ЦВК Лідія Ярмошына, у прэтэндэнтаў на ўдзел у выбарчай кампаніі засталося 5 дзён, каб сфармаваць і зарэгістраваць ініцыятыўную групу. Той жа блогер Сергей Тихановскі ў гэты час будзе яшчэ сядзець пад арыштам. Сёння ж прадстаўнікі дэмакратычнай апазіцыі, якія ладзілі праймерыз для выбору адзінага кандыдата, паведамілі, што адмаўляюцца ад удзелу ў выбарчай кампаніі. Штаб праймерыз заявіў, што абвяшчаць і праводзіць выбарчую кампанію пасярод пандэміі каронавіруса недапушчальна і злачынна, а ўсе палітычныя сілы, пастаўленыя ва ўмовы, калі сабраць подпісы для вылучэння кандыдата, практычна немагчыма. Ярослав Стешык, Белсат. Магілёўскі журналіст Алеся Сіпцоў можа быць у ізалятары часовага ўтрымання Бабруйску. Гэтак сцвярджае ягоная дачка Алеся Сіпцова. Праз адмысловую мабільную праграму яна высветліла месцазнаходжанне тэлефона свайго бацькі. У той жа час у самім ізалятары часовага ўтрымання прысутнасць Алеся Сіпцова адмаўляюць. 9 траўня Алеся Сіпцоў прыехаў у Бабруйск асвятляць правядзенне антыпараду, выйсці на які заклікаў блогер Сергей Тихановскі. Да пачатку акцыі міліцыя затрымала шэраг журналістаў. З таго часу месцазнаходжанне Алеся Сіпцова застаецца невядомым. Больш за 4 мільёны ў свеце. Лік хворых на COVID-19 працягвае павялічвацца і з-за мяжой у Беларусі. На сёння, паводле афіцыйнай статыстыкі, маем каля 23 тысяч інфікаваных. Аднак усцяж працягваем ісці бескаранцінным шляхам. Апошняе пра каронавірусную інфекцыю ў матэрыяле Анастасіі Русецкай. Пяты дзень запар у Беларусі колькасць інфікаваных каронавірусам павялічваецца на 9 сотень. Агулам ад пачатку эпідэміі паводле афіцыйнай статыстыкі заразіліся амаль 23 тысячы жыхароў краіны. Памёр 131 чалавек. Напярэдадні насуперак рэкамендацыям Сусветнай арганізацыі здароўя ў Менску адбыўся парад, прысвечаны Дню перамогі і святочны канцэрт. Лучше бороться с пандемией, чем устраивать вот это вот никому не нужное мероприятие. Мы приехали из России специально, чтобы отметить здесь 9 мая. Здесь все-таки в коронавирус верят меньше. Даже у нас в медицинском университете медикам перевели на дистанционное обучение, то есть нас всех, и учитывая, что сейчас устраивают концерт, это очень смешно, потому что уровень вырастет максимально, будет много контактировавших, и так уже нет мест в больницах. То есть, это смешно, просто будет игра на выживание, так называть. Выживет сильнейший, естественно, отбор. Когда у человека хорошее настроение, его вирусы не берут. Да еще, как это говорится, надо вырабатывать коллективный иммунитет. Вот мы его и вырабатываем. Я больше переживаю за свое здоровье, поэтому я лучше перестрахуюсь лишний раз. Тым часам краіны, у якіх быў уведзены каранцін, паступова змякчаюць абмежаванні. Гэтак у Ізраілі адчыняюць дзіцячыя садкі ды яслі, што, праўда, колькасць гадаванцаў пакуль абмежаваная. Мы прыкладаем намаганні. Кожны з іх ведае, калі трэба мыць рукі. У пачатку дня мы таксама тлумачылі ім, як мыць рукі. Жыхары Францыі ўжо заўтра без важкай прычыны змогуць выйсці з дому на шпацыр. Пры гэтым наведаць буйныя гандлёвыя цэнтры, вялікія музеі, кінатэатры ды спартовыя залы не ўдасца. Яны застануцца зачыненыя. Я не асабліва хвалююся наконт заўтрашняга дня. Бізнес вяртаецца, але асабіста я збіраюся працягваць працаваць з дому. У Кітаі пасля 3 месяцаў каранціну дазволілі аднавіць працу кінатэатрам. Праўда, гледачоў абавяжуць прыходзіць у масках і сядаць на бяспечнай адлегласці адзін ад аднаго. Пандэмія COVID-19 у свеце працягваецца. На сёння колькасць заражаных перакрочыла ўжо 4 мільёны. Найбольш пацярпелі ад каронавіруса ЗША, Іспанія, Італія, Вялікая Брытанія і Расія. Анастасія Русецкая, Белсат. Як зрабіць перамяшчэнне больш экалагічным? Да прыкладу, заахвоціць людзей часцей ездзіць роварам, даўшы ў карыстанне велагаражы. Гэткую ініцыятыву рэалізавалі ў Новаполацку. Ці карыстаецца попытам праект у горадзе, даведаўся Зміцер Казакевіч. Цяпер у Новаполацку не трэба цягаць ровар пасля кожнай прагулянкі на 9-й паверх дадому. У горадзе ўсталявалі велагаражы. 5 велагаражоў. Гэта вынік пілотнага праекту праграмы развіцця ААН «Зялёныя гарады». Гаражы з'явіліся ў розных раёнах Новаполацку ў дварах шматпавярховікаў. На 20 ровараў кожны. Зручная рэч, але толькі што маленькі. На весь дом дакладна не хапае месца ўсім. А так супер, файна ўсё, клас.
Эта вещь необходима для нас, именно вот для нашего дома. Опять же, очень много ребят оставляют свои велосипеды в подъездах, они там не могут ни пристегнуть, ничего сделать. То есть сохранность очень сомнительная. Вот. А такая велостоянка вообще очень-очень нужная и необходимая, мне кажется, во многих дворах. Але стае раварыстаў, якія пакуль асцерагаюцца пакідаць свайго двухколавага сябра ў гаражы, баяцца, што скрадуць. Акурат таму пустой гараж на вуліцы Васілеўцы. Ровары стаяць у пад'ездзе, жыхары ж тым часам удасканальваюць сістэму відэаназірання. Я не удивлюсь, если через пару месяцев начнется, что наши будут уходить велосипеды. Это мое мнение, я пока не ставлю, я подожду. Падобная гісторыя з усталяваным 2 тыдні таму гаражом каля інтэрнату ЖРА. Месца для ўсіх 5 аб'ектаў падбіралі ў гарвыканкаме. Месцы размещения гаражоў вызначаліся па выніках заявак ад арганізацыяў, што гатовыя ўзяць на сябе адказнасць за ўтрыманне новых аб'ектаў. Наяўнасць сродкаў на ўтрыманне – вызначальны фактар, бо калі не будзе грошай, гаражы могуць ператварыцца ў сметнікі, кажа Павел Астапеня. Бо нават некаторыя нашы прапановы, якія мы нават у рамках нашага праекта маглі бы рэалізаваць, мы бачым, што першую пагрозу, што гарады не змогуць нават іх эксплуатаваць, бо трэба таксама грошы і фінансаванне на падтрымку, на эксплуатацыю. І вось гэта вялікая пагроза, вось як мы зараз бачым. Досвед Новополоцку можа быць паспяховым і распаўсюдзіцца на іншыя гарады, мяркуе адмысловец з праграмы развіцця ААН «Зялёныя гарады». Але для гэтага давядзецца змяніць заканадаўства. Нават бізнес зараз гатовы ўкладаць гэтыя грошы у развіццё, у інфраструктуру гэтую велагаражную. Але вельмі вялікім пытаннем з'яўляецца вось гэта пытанне адводу зямлі. Бо зараз нідзе ў нарматывах не прапісана такой канструкцыі, як велагараж, і таму мясцовыя ўлады, мясцовыя жэсты, яны не ведаюць, як к гэтаму адносіцца. Кожны велагараж, усталяваны ў Новополоцку ў межах праекту «Зялёныя гарады», каштуе прыблізна $5000. Абслугоўваць іх будуць жыллёва-будаўнічыя кааператывы, а карыстацца з іх можна бясплатна. Зміцер Казакевіч, Белсат. Пандемія COVID-19 спрычынілася да часовага закрыцця начных клубаў. Аднак некалькім сотням аматарам рэйваў у Нямецчыне ўдалося трапіць на легальную вечарынку. Імпрэзу ў фармаце дыстанцыянавання ў аўце зладзілі на пляцоўцы начнога клубу «Індэкс» на поўначы краіны. Незвычайная вечарына без каментара. Мы вельмі хацелі гэта зрабіць. Хацелі праветрыць галаву, нягледзячы на каронавірус. Гэта неверагодна. Мы хацелі вечарыну на выходных, нам гэта сапраўды было неабходна. У нас быў вялікі перапынак, але мы зноў пачынаем. Калі ў Нямецчыне пачалася пандэмія каронавіруса, наш бізнес быў адразу закрыты. Са 100% прыбытковасці мы апусціліся на самае дно. Мы ніколі не чакалі, што такое можа здарыцца. Але ідэя прыйшла даволі хутка. Мы павінны былі нешта зрабіць. Гэтай ноччу была сапраўдная атмасфера вечарыны. Магчыма, яна была нават лепшая, бо людзі адчувалі нешта новае і адчувалі, што яны тут усе сапраўды разам, нягледзячы на ізаляцыю і тое, што мусіць быць толькі 2 асобы ў аўце.